Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму змейстер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і нарэшце прыйшоў час нашага новага эфіра падчас наших рэгулярных сустрэчаў з кіраўніком агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валерыем Кавалеўскім. Добрый дзень, спадар Валеры. Добрый дзень, спадар Змейстер. Ну што ж, я нагадаю адразу ад пачатку, бо потым загаворыць мяне, забудуся сказаць, потым вспомню напрыканцы. Таму паколькі мы сустракаемся раз на 2 тыдні, то вельмі важна не пропускаць наши вельмі цікавыя, як мне падаецца, размовы, бо думкі спадара Валеры можна з імі не пагаджацца, але яны сапраўды вельмі цікавыя, часам арыгінальныя. Таму подписывайтеся найперш на сацыяльныя сеткі агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Спасылачка будуць у нас тут у каментатарскай. Ну і безумоўна не забывайцеся про YouTube канал Еўрарадыё. Ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак і расшэрвайце, каб як мага большая колькасць людзей паслухала нас і зрабіла свае высновы. Дарэчы, нас 140 000, давайте даціснем до 150. Уже трэба, каб была там нейкая такая ўсё ж таки зрухі з месца. Так, ну што ж, спадар Валер, давайте, давно мы з вами не бачыліся, за гэты час шмат рознага цікавага адбылося, і таму ваша ацэнка як чалавека абазнанага у амерыканскай палітыцы, не рызыкую называць вас амерыканістам, але тым не менш чалавек, які гэта ведае ўсё. Як вы ацэньваеце тое, што сёння адбываецца, ну прынамсі вось на гэтым накірунку амерыканска-расійскіх перамоваў, ну і амерыканска-украінскіх? Так, дзякую. Насамрэч, я амерыканскімі адносінамі займаюся з 98-го года, а яшчэ 5 гадоў да гэта дадаць універсітэта, дзе я менавіта спецыялізаваўся на амерыканскай тэматыцы, то бок веды трохі ёсць і досвед і жыццё ў Злучаных Штатах яны таксама дадаюць, канешне, да разумення таго, што адбываецца, і тым не менш тое, што мы сёння назіраем, гэта унікальна. Мы такога ніхто з нас не вспомніць, тое, што такімі хуткімі тэмпамі мяняецца геапалітычны ландшафт, тое, што адмяняюцца нейкія нормы, адмяняюцца нейкія правілы, якія для нас здаваліся жалезабетоннымі. Яны ніколі не памяняюцца, і ўсё так і будзе. І это тое, на што мы разлічвалі. Прынамсі, это тое, на што разлічваў дэмакратычны рух беларускі ў сваёй барацьбе за вызваленне Беларусі ад дыктатуры, ад таго, каб Беларусь абараніць ад гэтых варожых дзеянняў з боку Расіі. Тое, што зараз я бачу, гэта фактычна адмова ў пэўным сэнсе Злучаных Штатаў ад трансатлантычнага партнёрства і пераход да выбудоўвання такого альянсу з Расіяй. Ну, ці пачнем з партнёрства, з партнёрскіх адносінах, даволі сяброўскіх і блізкіх адносінаў паміж Трампам і Пуцінам. Гэта аснова гэтай палітыкі. На сённяшні дзень Злучаныя Штаты як сістэма, як мадэль, як дзяржава пакуль яшчэ да гэта не да канца гатовая, і тым больш грамадства не гатовае да гэтага. Большасць амерыканцаў ўсё ж такі вельмі падазрона ставяцца да Пуціна і да Расіі ўвогуле. Але тое, што мы бачым, Трамп спрабуе выбудаваць гэтыя адносіны з Расіяй, і трэцяя краіна, якая можа стаць часткай гэта альянса, это якраз Кітай. І тут мы бачым аб'яднанне людзей, якія ў прынцыпе прытрымліваюцца аднолькавых поглядаў на тое, як кіруецца краіна, як ставіцца да інстытутаў, дэмакратычных інстытутаў у тым ліку. І мне здаецца, што гэта будзе вельмі істотна ўплываць і на міжнародныя адносіны, і, канешне, будзе у пэўным сэнсе вызначаць і наш кантэкст, у якім жыве, выжывае, развіваецца Беларусь. Варта таксама і дэмакратычным сілам, беларускаму грамадству за гэтым вельмі уважліва сачыць і думаць, якім чынам мы зможам адстойваць свае інтарэсы. Не сказаць, каб за той час, пакуль Беларусь была дэмакратычнай, незалежнай дэмакратычнай краінай з 91-го года, што для нас былі спрыяльныя гэтыя умовы. Ўсё ж такі і Еўропа, і Злучаныя Штаты заўсёды праглядалі Беларусь, не дадавалі дастаткова ўвагі, рэсурсаў, нейкай падтрымкі для таго, каб Беларусь развівалася сапраўды як незалежная, суверэнная і дэмакратычная краіна. То бок не сказаць, каб гэтыя умовы, якія змяняюцца сёння, для нас былі спрыяльнымі. І Беларусь ужо падышла да краю таго, што можна казаць пагрозай суверэнітэту і незалежнасці.
Таму некаторыя змены, магчыма, нам будуць на руку, калі мы кажам ужо пра тое, што нас чакае ў будучым. Ну, але для таго, каб не страціць сваё, самае галоўнае, незалежнасць краіны, трэба быць вельмі абачлівымі і адпаведна выбудоўваць сваю новую стратэгію, думаць пра то, якім чынам выбудоўваць адносіны са Злучанымі Штатамі, з Расіяй, у тым ліку, з Еўропай. Это все тыя пытанні, якія становяцца больш актуальнымі сёння з кожным днем. Такім чынам, падсумоўваючы так коротка, ідуць вельмі вялікія такія геапалітычныя зрухі, і яны, хочаш не хочаш, а все адно будуць закранаць Беларусь у шырокім сэнсе, як Беларусь рэжымную, так і Беларусь дэмакратычную, і нам трэба думаць, дзе, якім чынам знайсці, прыстасавацца да гэтых зменаў, знайсці сваё месца. Так, сапраўды. Ну, ўсё ж такі у свеце 193 незалежных краіны, і толькі невялікая іх колькасць з'яўляюцца такімі самадастатковымі, як Злучаныя Штаты, там, ці Расія, ці Індыя, Кітай. Астатнім краінам трэба быць вельмі абачлівымі, назіраць за сітуацыяй, думаць пра то, як адстойваць свае інтарэсы, не дыктаваць свае інтарэсы, а менавіта абараняць іх. І гэта вымагае таксама і заключэння нейкіх партнёрскіх дамоўленасцяў з краінамі, якія для нас блізкія, ну, але таксама выбіраць тую лінію паводзінаў з буйнымі краінамі, якія насамрэч нам могуць дапамагчы ці наадварот, могуць нейкім чынам нашкодзіць нашым інтарэсам. Вы сказали вельмі такую цікавую, як мне падаецца, фразу наконт таго, што новая адміністрацыя, ну, Трамп канкрэтна спрабуе там ці імкнецца выбудоўваць нейкія партнёрскія, там не будзем казаць сяброўскія, но партнёрскія адносіны з Расіяй і з Кітаем. А як жа ж заявы пра тое, што галоўны вораг на сёння гэта нават не Расія, а Кітай з аднаго боку, з другого боку, здаецца, сёння вот раніцай з'явілася інтэрв'ю чарговае Трампа, дзе ён сказаў, што на пытанне пра Пуціна, там пра Расію, ён сказаў, якія сяброўства, якое там, што Пуцін сябр, што вы, чыста бізнес, ніякіх пра сяброўства размовы ісці не будзе. Ну, тое, што то, что тычыцца Китая, то все ж таки Трамп ставіцца з павагай да Китая, разумеючы сілу і эканамічную, і ваенную сілу Китая. І тут я паставіў пад сумнеў такую думку, што Трамп спрабуе праз больш блізкія адносіны з Пуцінам адарваць Расію ад Китая. Мне якраз здаецца, што для яго больш камфортным было б узаемадзеянне менавіта такое партнёрскае. Не сказаць, каб гэта быў ужо альянс, і каб гэта былі стратэгічныя такія добразычлівыя адносіны, але тым не менш, менавіта з гэтымі краінамі, з гэтымі людзьмі яму цікава абмяркоўваць праблемы, дасягаць менавіта сваіх мэтаў. Цікава, што у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, якая з'яўляецца ўсё ж такі такой пэўнай лакмусавай паперкай тых зменаў, якія зараз адбываюцца ў свеце, амаль месяц таму было галасаванне па ўкраінскіх рэзалюцыях, і ўпершыню Рада бяспекі ААН прыняла рэзалюцыю па Ўкраіне ад пачатку самой вайны. І тады Расія, Злучаныя Штаты, Кітай прагаласавалі за гэтую рэзалюцыю, то, што зрабіла магчымым яе прыняцце, але еўрапейскія краіны, Францыя, Великабрытанія і іншыя, яны ўстрымаліся. Яны пабаяліся галасаваць супраць гэтай рэзалюцыі, але тым не менш гэта паказала, што фактычна ў Радзе бяспекі зараз можа ўтварыцца новы цэнтр сілы. Раней гэтая група называлася P3, гэта пастаянныя члены Савета Рады бяспекі, это былі Францыя, Великабрытанія, Злучаныя Штаты, але зараз гэтая P3, яна можа выглядаць уже зусім па-іншаму. Гэта Злучаныя Штаты, гэта Кітай і Расійская Федэрацыя, якія супольна дзейнічаюць, бачаць некаторыя праблемы аднолькава і дзейнічаюць такім чынам. ААН можа быць толькі пачаткам таго, як будзе развівацца гэтая формула сусветнага ўзаемадзеяння. Месца Беларусі ў гэтым новым падзеі, ў гэтай новай канфігурацыі? Будзе вельмі складана і знайсці сваё месца, таму што Еўропа будзе адчуваць сябе даволі няўтульна. Ўсё ж такі зараз Еўропа можа апынуцца паміж двума такімі цэнтрамі сілы Расія і Злучаныя Штаты, якія не абавязкова глядзяць на яе як на партнёра. Зараз мы чуем з боку Трампа таго самага такія даволі крытычныя, мякка кажучы, выказванні, выпады на адрас еўрапейскага звязу. Гэта азначае, што Еўропа як найбліжэйшы партнёр
сусед для Беларусі і ўсё ж таки важны гандлёва-эканамічны партнёр і тэхналагічны будзе знаходзіцца у працэсе такого пошука свайго месца у гэтай формуле, якім чынам еўрапейскі звяз зможа пераадолець гэты крызіс, ці зможа ён захаваць сваю еднасць, ці еўрапейскі саюз пойдзе па шляху таго, каб выбудоўваць нейкія сепаратныя адносіны. То бок канкрэтныя краіны могуць выбудоўваць сепаратныя адносіны з мацнейшымі гульцамі, з Расіяй, Злучанымі Штатамі і Кітаем. Калі гэта будзе такі працэс, то еўрапейскі звяз можа аслабляцца. Але тут я б звярнуўся ўжо да таго, як паводзіць сябе Мінск, як паводзіць сябе рэжым Лукашэнкі, ці ён дастаткова хутка рэагуе на тыя змены, якія адбываюцца. І мне здаецца, што пэўныя станоўчыя такія дальнабачныя крокі былі зробленыя, калі вызвалялі палітычных зняволеных, але у пэўным сэнсе гэты працэс пакуль што спыніўся. Я бачу, ёсць такі вельмі аптымістычны настрой з боку Лукашэнкі, з боку Рыжанкова, датычна таго, што адбываецца, і я бачу, такі падвышаецца ўзровень упэўненасці, які можа часам выглядаць як самаўпэўненасць у тым, што ўсё будзе добра. Але зараз ёсць тое акно магчымасцяў, якім варта было б скарыстацца Беларусі. Менавіта я тут кажу ўжо пра ўрад Лукашэнкі для таго, каб зняць вось гэтыя праблемныя гісторыі ў нашых адносінах, якія перашкаджаюць нармалізацыі адносінаў, якія робяць проста немагчымую нармалізацыю адносінаў. Гэта, канешне, ўнутраныя рэпрэсіі, гэта палітычныя зняволеныя, гэта пераслед і грамадзянскай супольнасці, і незалежных медыя. Всё тое, што на сённяшні дзень застаецца такім незрушным бар'ерам проста ў гэтых адносінах. Але зараз Менску варта было б ўсё ж такі дзейнічаць куды больш хутка і больш рашуча для таго, каб здымаць гэтыя праблемныя пытанні, бо сапраўды мы можам выпасці проста з усіх гэтых формулаў, і Расія абвесціць, ці не абвесціць, а проста зафіксуе фактычна, што Беларусь з'яўляецца сферай не толькі інтарэсаў ужо уплыву і кантролю Расіі. Ось, дарэчы, акурат такі прыйшоў до нас у каментары Ілон Маск і пытаецца, ці значыць інаўгурацыя Лукашэнкі 25 сакавіка тое, што адбудзецца масавае прабачэнне зняволеных па палітычных матывах. Я так разумею, што чалавек мае на ўвазе памілаванне. Ось, ці чакаеце вы, што у звязку з інаўгурацыяй так званай адбудзецца вось нейкая працэс памілавання першае, і другое, ввогуле, як вы лічыце, гэта супадзенне, што на 25 менавіта на дзень волі прызначылі? Да, я тут пачну, мабыць, з другого пытання. Магчыма гэта супадзенне, магчыма не. Думаеце, там не ведаюць, там ж той же самы Марзалюк, который сядзіць побач з Лукашэнкам, не мог там падказаць, што што-то табе Эйсмонт не тую дату падсоўвае. Гэта апошні дзень з 60 дзён, якія адведзеныя для правядзення інаўгурацыі пасля дня галасавання. То бок это апошні дзень, апошняя магчымасць. Фактычна яны дацягнулі да гэтай даты. Я думаю, што ёсць у гэтым, канешне, пэўны сімвалізм. Магчыма, хтосьці спрабуе троліць дэмакратычную супольнасць, такім чынам паказаць, што паглядзіце, хто перамог. Нават у ваш дзень я тут праводжу інаўгурацыю. Але ўсё адно это такі досыць сімвалічны акт, які не мяняе раскладаў сіл у Беларусі. Бо Лукашенко быў і застаецца ва ўладзе, ён застанецца і далей, гледзячы на ўсе спробы змяніць гэтую сітуацыю да лепшага. Але гэта можа паставіць больш сур'ёзныя пытанні перад дэмакратычнымі сферамі, перад палітычнымі структурамі. Бо на сённяшні дзень, напрыклад, многія дэмакратычныя структуры лічаць, што прызнаным лідарам застаецца Святлана Ціханаўская. Што мы будзем рабіць з гэтым статусам? Што яна будзе рабіць з гэтым статусам? Абраны прэзідэнт, нацыянальны лідар. Гэта такія пытанні, якія даволі складаныя і, магчыма, непрыемныя, але на якія трэба будзе адказваць, бо немагчыма карыстацца вось гэтай інерцыяй бясконца, таму што яна проста губляе сваю рэлевантнасць, яна губляе сваю сувязь з рэальнасцю. А што тычыцца вызвалення палітычных зняволеных, канешне, хацелася б, каб гэтая дата прыйшла як мага хутчэй. Тут я адзначу, што ўжо больш за 1,5 месяцы не было памілаванняў вось гэтых вызваленняў. Гэта, канешне, даволі трывожны знак, калі толькі не думаць, што
улады ў Менску адкладаюць вызваленне людзей, значную іх частку да дасягнення дамоўленасцяў са Злучанымі Штатамі. І вось тут узнікае тады пытанне, што можа вот гэтыя перамовы ЗША і Мінска, пра якія казалі, якія нібыта ідуць, там ввогуле Вашингтон Пост там анансавала, што нейкія, можа быць, большая колькасць людзей будзе вызвалена і гэтак далей. То есть яны пашлі не туды ці не так, тыя перамовы, калі яны і былі, ці іх няма ўвогуле? Мне да гэтага часу не было ніякіх афіцыйных паведамленняў. Ні з Мінску, ні з Вашингтона ніхто не казаў, што сапраўды ў нас ідуць перамовы. Мы пацвярджаем інфармацыю з Нью-Йорк Таймс, што сапраўды гэта адбылося. Там сама прапанова і сустрэча Лукашэнкі з Крыстаферам Смітам з Дзярждэпартамента Злучаных Штатаў. Але тое, што яны трымаюць такую цішыню, яно паказвае, што найхутчэй гэты працэс працягваецца. Ёсць пэўныя ускосныя прыкметы таго, што ёсць узаемадзеянне, ёсць гэтая размова і што яна можа ісці далей. Тут я звярну ўвагу на тое, што Літва, напрыклад, кіраўніцтва Літвы некалькі разоў за апошнія тыдні выказвалася на тэму таго, ці магчыма зняць забарону на транзіт беларускага калія праз тэрыторыю Літвы. Яны казалі пра тое, фактычна намекалі на тое, што Злучаным Штатам трэба зрабіць свой крок, сваю прапанову ўжо для Літвы, каб гэтае рашэнне было прынятае, бо для літоўцаў гэтае пытанне насамрэч не такое лёгкае і простае. Памятаем, калі уводзіўся гэтая забарона на транзіт у Літве у 21 годзе, то гэта фактычна прывяло да крызісу урадавага, і што некаторыя міністры нават спрабавалі сысці ў адстаўку праз сваю незгоду з палітыкай. Таму адкруціць гэтую палітыку, зняць гэтую забарону на транзіт можа быць не так проста, як хацелася б, але в прынцыпе гэта павінна завяршыць гэтую дамоўленасць, завяршыць гэтую здзелку, каб яна сапраўды была прывабнай і каб Лукашенко пагадзіўся на вызваленне вялікай колькасці людзей. Тым не менш, можна сказаць, што нагодаў для вызвалення беларусаў вельмі шмат. Я, напрыклад, узгадваю дату 9 траўня гэтага года, калі будзе адзначацца 80-я гадавіна заканчэння вайны, Вялікай Айчыннай вайны. І проста калі параўнаць колькасць часу, працягласць вось гэтай другой Вялікай Айчыннай вайны і крызіса у Беларусі, то гэты наш унутрыпалітычны крызіс беларускі ад 20-го года, ён ужо даўно пераўзышоў Вялікую Айчынную вайну. То бок ужо, в прынцыпе, прыйшоў час спыніць гэты пераслед, спыніць гэтае супрацьстаянне паміж дзяржавай і грамадствам, і вызваліць людзей. Гэта будзе правільна, это будзе сапраўды адпавядаць нацыянальным інтарэсам Беларусі. Гэта таксама павінна ўключаць у сябе, канешне, спыненне рэпрэсій, любых рэпрэсій. Не толькі тых людзей, якія яшчэ на волі, але і тых людзей, якія ўжо выйшлі з турмаў. Таму што ім жыццё ў Беларусі пасля вызвалення далёка не заўсёды проста магчымае, нават фізічна, псіхалагічна, ці нават у плане выбудоўвання свайго нармальнага жыцця. Таму нагода вызваляць людзей хапае кожны дзень. Это можа быць і 25 сакавіка, это можа быць і 9 траўня, і іншыя даты, будзе і Вялікдзень. І это таксама такія моманты ў жыцці грамадства, якія варта было б праяўляць гэты гуманізм, ісці насустрач патрабаванням і чаканням грамадства. Сапраўды, конечно, калі браць вось такую гарачую фазу вайны, якую вядзе Лукашенко і яго рэжым супраць беларусаў, беларускага грамадства, то яна ўжо, Вялікую Айчынную па часе ўжо пераўзышла, да другой сусветнай па часе яшчэ пакуль што не дацягнула, але ідзе. Но это мы кажам пра гарачую фазу. В прынцыпе, вайна Лукашэнкі супраць беларускага грамадства ідзе як мінімум з 96-го года, можа быць там, а можа быць нават з 95-го, калі пачаліся яго разгоны, якія ён ладзіў у тагачасным Верхоўным Савеце. Дарэчы, я зараз падумаў, калі вы сказалі, што адмаўляецца Трампа ад трансатлантычнага супрацоўніцтва, то давядзецца і вам, відаць, агенцтва-то перайменоўваць. Сапраўды, я пра гэта падумаў, што наколькі неспрыяльныя змены ў геапалітычным кантэксце для таго, каб мець менавіта такую назву. Але тым не менш, ёсць інтарэсы Трампа, ёсць яго бачанне сітуацыі, ёсць інтарэсы Злучаных Штатаў. І ёсць таксама супрадзеянне, такое супрацьстаянне
Трампу яго ідэям з боку рэспубліканскай партыі. Напрыклад, вось літаральна учора была цікавая інфармацыя пра тое, што Пентагон падрыхтаваў прапановы па тым, як рэструктурыраваць ваенную прысутнасць Злучаных Штатаў, і ў тым ліку яна ўключала ў сябе адмову ад таго, што Злучаныя Штаты ці амерыканец будзе камандаваць вайскамі, аб'яднанымі вайскамі Еўропы. Тое, што было заўсёды. Гэта была як бы абавязковая умова і норма, і вось зараз новая адміністрацыя лічыць, што трэба адмовіцца ад гэтай функцыі. Дык вось у Кангрэсе Злучаных Штатаў профільныя камітэты і ў Сенаце, і ў Палаце прадстаўнікоў заявілі пра тое, што гэта недапушчальна такое рабіць, і што яны патрабуюць і кансультацыі паміж ведомствамі, але таксама ўзгадненне з Кангрэсам Злучаных Штатаў. На гэта яны не пойдуць, таму што гэта моцна аслабляе інтарэсы Злучаных Штатаў, прысутнасць, іх здольнасць абараняць свае інтарэсы менавіта ў военно-палітычным плане па ўсім свеце, не толькі ў Европе. Вожык Патрыёт піша: Валер днямі ў кантэксце ААН заявіў пра неабходнасць адказнай дыпламатыі і адмовы ад нерэалістычных патрабаванняў. Якія канкрэтна патрабаванні да ААН, ці ад іх нерэалістычныя, і ці можна лічыць тое, што адбывалася до 2020 года адказнай дыпламатыяй у дачыненні да Беларусі? Адразу скажу, што гэта тычылася менавіта дэмакратычных сіл. Тыя патрабаванні, ультыматумы, якія мы чуем часта ад палітычных структур, яны выглядаюць ужо зараз неактуальнымі ці вельмі моцна адарванымі ад рэальнасці. Такі прыклад, які часта прывожу, гэта тое, што ёсць настрой, ёсць мэта звяржэння рэжыма ці ліквідацыі рэжыму ў Беларусі. Гэта пустая пагроза, якая ні на чым не грунтуецца, ні на жаданні і гатоўнасці беларускага грамадства, ні на жаданні і гатоўнасці замежных партнёраў да таго, каб ісці такім шляхам. Днямі Святлана Ціхановская прадставіла свой погляд у Брусэлі на тое, якам павінна быць стратэгія па Беларусі. Яна туды ўключыла 3 пункты. Першы — гэта ізаляцыя рэжыма, другі — гэта грошы на падтрымку дэмакратычнай супольнасці, і трэцяе — гэта мабільнасць. Фактычна з 3 гэтых пунктаў я магу сказаць, што толькі выдзяленне сродкаў, грашовых сродкаў на падтрыманне дэмакратычнай супольнасці з'яўляецца больш-менш абгрунтаваным і рэалістычным. Але калі казаць пра ціск і ізаляцыю, то мы разумеем, што гэта ізаляцыя не спрацавала. Лукашенко сёння захаваў пэўную прастору для таго, каб праводзіць сваю міжнародную палітыку, у тым ліку з дапамогай Расіі, канешне, і гэта дорага каштуе самой Беларусі. Зараз гэта ізаляцыя, яна паступова разбураецца, ён адваёўвае сабе міжнародную прастору. Это праўда. Калі мы кажам пра ціск, санкцыйны ціск ці іншы ціск, то ён таксама дасягнуў сваіх нейкіх межаў. Тут мы можам нават казаць пра тое, што санкцыі могуць адмяняцца супраць рэжыму Лукашэнкі не таму, што ёсць нейкія паслабленне ва ўнутрыпалітычнай сітуацыі, а таму, што ёсць кантэкст, перамоўны кантэкст па ўкраіне, і Злучаныя Штаты могуць пайсці такім шляхам, што аўтаматычна будзе здымаць санкцыі з Беларусі. Што тычыцца мабільнасці, вельмі важная тэма, вельмі практычная, вельмі блізкая для многіх беларусаў, але ёсць адчуванне, што палітычныя структуры вельмі неглыбока заходзяць у гэтай тэме, што гэта часта звужаецца проста да пытанняў легалізацыі беларусаў за мяжой, ці самае практычнае такое максімум, што можна чакаць, гэта паляпшэнне візавых палітык для беларусаў у самой Беларусі, каб людзі маглі падарожнічаць больш. Але што тычыцца пераходаў, перасячэння мяжы беларуска-еўрапейскай, такой размовы я не бачу. Я таксама не чую, каб яны ставілі пытанне пра зняцце абмежаванняў на чыгуначнае злучэнне паміж Мінскам, Варшавай і Вільнюсам. Я не чую, каб яны гаварылі пра тое, каб зняць санкцыі з Белавія, што гэта неабходная умова для таго, каб беларусы падтрымлівалі гэтую мабільнасць. То бок, вось з гэтых 3 пунктаў фактычна толькі грашовыя сродкі на дэмакратычную супольнасць з'яўляецца чымсьці дасягальным. А што калі казаць пра ізаляцыю і ціск рэжыма, і ці казаць мабільнасць для беларусаў, гэта рэчы, якія проста застаюцца гукам нейкай дэкларацыі, за якой не вядзецца нармальнай практычнай працы, якая б дасягала б сапраўды тых вынікаў, якія б забяспечвалі нашы інтарэсы. Умоўна кажучы, вось вяртаючы да першай наша тэзісу, што геапалітычныя нейкія умовы, складнікі, рэчаіснасць змянілася,
падыходы і дзеянні дэмсілаў у гэтых змененых абставінах і рэчаіснасці не змяніліся. Абсолютно. І гэта, канешне, гэта трэба мяняць. Пра гэта гаварылася яшчэ на канферэнцыі Новай Беларусі ў жніўні у Вільнюсе. Фактычна тады Андрэй Ягораў тады агучыў некаторыя ідэі і выклікаў вельмі шмат крытычнай рэакцыі на свой адрас. Але вось гэтая праца, якую я вяду разам з Вольгай Гарбуновай, Тацянай Хоміч па вызваленні палітычных зняволеных, нам дазволілі таксама праз вельмі інтэнсіўныя кансультацыі, размовы, перамовы з нашымі партнёрамі ў многіх краінах і з дыпламатамі, і з палітыкамі, і з экспертамі вывесці такую формулу, што нам трэба прытрымлівацца на сёння адказных камунікацый, дзе мы адказвалі б за свае словы, каб яны не шкодзілі працэсу, але каб яны спрыялі таму, каб вызваляць людзей, ну і каб у нейкім сэнсе зніжаць вось гэты ўзровень канфрантацыі паміж грамадствам і рэжымам. Гэта актыўная дыпламатыя, якая вымагае таксама і большай дыпламатычнай прысутнасці ў Беларусі, большага інфармацыйнага абмену, тому што ёсць адчуванне, што заходнія краіны не вельмі добра разумеюць, што адбываецца ў Беларусі, не вельмі добра разумеюць каштоўнасць Беларусі для міжнароднай супольнасці. Гэтаксама і сённяшнія дыпламаты Лукашэнкі ёсць адчуванне, што ім не хапае інфармацыі, не хапае разумение таго, як іх крокі ў Беларусі разглядаюцца за мяжой міжнароднымі партнёрамі. І гэта таксама забірае нейкія магчымасці для больш канструктыўнага і прадуктыўнага дыялогу паміж нашай краінай. Я тут кажу ўжо пра нашу краіну. Гэта можа ўключаць в сябе таксама і вяртанне амбасадараў. На сённяшні дзень адсутнасць амбасадараў Беларусі не вырашае ніякіх праблем для Беларусі. Пры гэтым прысутнасць замежных амбасадараў у краіне ва ўмовах, калі наша незалежнасць, наша дзяржаўнасці пагражаюць, яно насамрэч умацоўвала той самы суверэнітэт, паказвала, што Беларусь насамрэч, не гледзячы на ўсе сумневы, не гледзячы на тое, што ў Беларусі статус сатэліта Расіі у вачах міжнароднай супольнасці, а літоўцы нават даходзяць да таго, што яны кажуць, што Беларусь ужо акупаваная. Нет, Беларусь незалежная, суверэнная краіна. Давайте мы будзем гэта паважаць і давайте мы будзем гэта ахоўваць. Дык вось прысутнасць амбасадараў якраз служыла гэтай мэце і зноў жа давала б магчымасць замежным дыпламатыям у Беларусі мець больш адэкватную карціну таго, што адбываецца. І трэцяя частка гэтай нашай формулы, якую мы разам распрацавалі, гэта паслабленне санкцый дзеля таго, каб вызваляць людзей ужо сёння. Не чакаць, калі там будзе здарацца цуд за цудам. Ужо амаль 300 чалавек былі вызвалены рэжымам ад ліпеня мінулага года. Гэты працэс вельмі моцна запаволіўся. Будзем спадзявацца, што гэта тлумачыцца менавіта перамовамі паміж Мінскам і Вашынгтонам і вызваленне працягнуцца. Але Злучаныя Штаты фактычна прынялі гэтую формулу. Яны карыстаюцца сёння гэтай формулай. Яны адказна камунікуюць, яны ведуць актыўную дыпламатыю датычна Беларусі, і яны разглядаюць санкцыі, паслаблення санкцый менавіта як нейкі метад для таго, каб вызваляць людзей, што для нас з'яўляецца прыярытэтам. І это практычнае дзеянне, якое падмацоўвае гэты прыярытэт. Это не проста дэкларацыя цяпер, а гэта ўжо практычная дзейнасць. І тут наша спадзяванне на тое, што еўрапейцы таксама звернуць увагу на гэтую форму, што яны таксама будуць гэтай формулай карыстацца, бо для нас пытанне вызвалення палітычных зняволеных, так, гэта і гуманітарная місія, гэта наш маральны абавязак вызваляць людзей з турмаў, але гэта таксама і вельмі вымяральная, вельмі рэалістычная задача, якую можна сёння вырашаць дзеля таго, каб пераходзіць да іншых праблем. Гэта і рэпрэсіі, гэта і рэпрэсіі ўнутры краіны, зноў жа супраць тых, хто яшчэ на волі і у турмах, і пасля вызваляецца. Гэта і трансмежныя, гэтыя рэпрэсіі, якія закранулі фактычна кожнага з нас праз забарону на выдачу пашпартоў, ці консульскіх дзеянняў, ці магчымасць распараджацца сваёй уласнасцю ў самой Беларусі. І мы лічым, што менавіта праз такі падыход мы можам дамагацца таго, каб вырашаліся і іншыя вельмі складаныя праблемы, з якімі сутыкнулася Беларусь і ўнутрыпалітычна, але таксама і геапалітычна, тому што сёння Беларусі нашай незалежнасці, дзяржаўнасці пагражаюць, і з гэтым таксама трэба
разбірацца, трэба падцягваць, мабілізаваць падтрымку міжнароднай супольнасці. Што вам дае падставу меркаваць, што такімі дзеяннямі можна дамагчыся, а потым, я не гавару пра этап вызвалення палітвязняў, а пра наступныя этапы: спынення рэпрэсій, магчымасці там людзей атрымліваць пашпарты, да консульскіх вось гэтых нюансаў мы дойдзем пазней, там, скажем, каб не пазбаўлялі маёмасці, каб не пераследавалі, каб не раскрываліся, не распачыналіся новыя крымінальныя справы. Што дае меркаваць? Вот мы кажам, узгадываем таго самого Крыса Шміта, які наведаў Беларусь, які там нібыта даў штуршок працягу перамоваў, вывез 3 палітвязняў, але па сведчанню тых же самых праваахоўнікаў з таго часу палітычныя рэпрэсіі ў краіне не тое, што сцішыліся, уже не кажам пра спыніліся, яны нават наадварот пашырыліся. Вы звярнулі увагу на тое, што мы зараз не бачым гэтых так званых пакаяльных відэо, таму што рэжым узяў такі накірунак на умоўна інкамунікада ў гэтым накірунку. Яны не паведамляюць пра вось гэтыя свае перамогі, як яны затрымалі чарговага змагара. Робіцца ўсё ціха, каб для захаду склалася ўражанне, што нічога не адбываецца. Вот нейкая паўза, а паўзы няма. Цішком, але рэпрэсіі пашыраюцца. І што дае падставы меркаваць, што зараз за зняццё нейкіх санкцый вызваляць людзей, але на іх месца, як і адбываецца гэта сёння, не пасадзяць новых, рэпрэсій ніхто не будзе спыняць, санкцыі скончацца, а ўсё будзе працягвацца. Па-першае, я б тут адкаратаваў, што інкамунікада адносіцца да тых выпадкаў, калі людзей просто... Так. Гэта я сказаў умоўна, інкамунікада да рэпрэсій. То есть пра іх не паведамляецца, пра іх не гаворыцца, людзям пагражаюць, што калі яны дадуць нейкую інфармацыю, нават пра затрыманне сваяка, то ім жа ад гэтага будзе горш. Калі там гэта даведаюцца якія-нибудь так званыя, як яны кажуць, это незалежныя ваши СМІ экстрэмісцкія, праваабаронцы ці яшчэ хто. Вот, ціха, маўчым, типа нічога нема, раз маўчым, значыць нічога нема для захадных партнёраў. Ёсць такі погляд на гэтыя падзеі, ёсць такі погляд на гэтыя тренды, але з іншага боку мы памятаем, калі выходзілі ўсе гэтыя пакаяльныя відэа, што гэта было прыкметай таго, што это прыніжае чалавечую годнасць і што гэта адна з самых гнюсных практык рэжыма. Зараз яны адмовіліся ад гэтай практыкі. Не таму, што ім стала сорамна. Мы не ведаем дакладна, але тым не менш яны адмовіліся ад гэтага. Можна казаць, што гэта кепская прыкмета, я лічу, што гэта добрая прыкмета, што людзей не прапускаюць праз такое прыніжэнне. І сапраўды у нас вельмі моцна не хапае статыстыкі пра тое, што адбываецца. Нават часам імёны тых людзей, якія былі вызвалены, яны не паведамляюцца рэжымам, тое, што тыя ці іншыя людзі былі вызвалены. Мы не можам сказаць, людзей сёння арыштоўваюць па якіх артыкулах. Ці гэтых людзей адпраўляецца адразу на хатнюю хімію, напрыклад, ці яны атрымаюць крымінальныя прысуды, ці ўсё ж такі гэта абмяжоўваецца адміністратыўнымі працэсамі. Я так разумею, што і праваабаронцы не да канца валодаюць гэтай інфармацыяй. Праваабаронцы, якія робяць прафесійную працу, маніторынг, ацэнка таго, аналіз таго, што адбываецца ў Беларусі ў гэтым сэнсе, у іх таксама моцны недахоп інфармацыі. І гэта пытанне, якое варта ім адрасаваць. Але таксама мы пасылаем гэтыя сігналы і ў бок Мінска, што адсутнасць гэтай інфармацыі, яна насамрэч можа ствараць такое вельмі скажонае прадстаўленне пра тое, што адбываецца. Рэпрэсіі ёсць і былі часткай рэжым мадэлі Лукашенка, правлення Лукашэнкі, і да 20-го года яны былі ў сцішаным выглядзе. Але Беларусь была аўтарытарнай і ў 20-м годзе. Пасля 20-го года яны моцна ўзмацніліся. І калі мы прыводзім такі аргумент, што вось, паглядзіце, вызваляюць людзей, але яны і арыштоўваюць людзей, то ўсё ж такі я заклікаю тут разводзіць гэтыя працэсы. Так, сапраўды, яны ў пэўным сэнсе ўзаемазвязаныя, але тым не менш, тыя людзі, якія траплялі у турмы ў 20-м і пасля годзе, ўсё ж такі яны праходзяць значна больш жорсткія практыкі. І гэтыя людзі ўжо адсядзелі па 4-5
гадоў і яны страцілі шмат свайго здароўя, іх лёсы паламаны, іх жыцці таксама паламаныя. І што мы можам зрабіць дзеля таго, каб вярнуць ім гэтыя жыцці? Калі мы будзем фокусавацца толькі на тым, што працягваюцца рэпрэсіі, то фактычна мы гаворым: окей, значыць, людзям гэтым трэба заставацца ў турмах. Мяне тут таксама вельмі расстраивать некаторыя камунікацыі з боку той самай Святланы Ціхановскай, якая там у Мюнхене, напрыклад, яна заяўляе: сёння нам трэба падтрымліваць палітычных зняволеных, таму што іх знаходжанне ў турмах дазваляе нам працягваць барацьбу. Мы працягваем барацьбу дзеля чаго? Ці дзякуючы чаму? То бок тут такая зацыкленасць ёсць у гэтай логіцы, што фактычна мы можам працягваць гэту барацьбу дзякуючы таму, што людзі застаюцца ў турмах, але мы не можам прыкладаць практычных намаганняў дзеля іх вызвалення, што магчыма патрабавала б, напрыклад, зняцця санкцый. Бо тады, калі яны выйдуць, то фактычна ў нас знікне мэта барацьбы. Я не згодзін з гэтым. І тыя людзі, якія сапраўды там апынуліся, яны там не павінны быць, гэта незаслужана, гэта незаконна. І нам все трэба зрабіць дзеля таго, каб гэтых людзей адтуль выцягнуць. Гэта і ёсць мэта нашай дзейнасці, каб людзей у турмах больш не заставалася. Гэта таксама, як не павінна больш быць рэпрэсій, каб новых палітзняволеных у Беларусі не з'яўлялася. Але, даруйце, я тут яшчэ дадам, на якой падставе. Вось гэта было пытанне. У мяне ёсць, якія падставы у мяне ёсць меркаваць, што гэтая сітуацыя зменіцца. Я б сказаў так, до 24 года, до сярэдзіны, прыклад, 24 года, калі пачалі вызваляць людзей ужо групамі, то бок, можна сказаць, масава, стварылася такое статус-кво, дзе фактычна рэжым умацоўваў свае пазіцыі, ён кансалідаваў свае эліты, стабілізаваў фінансава-эканамічную сітуацыю, у знешнепалітычным плане таксама адбывалася такая пэўная стабілізацыя. Яны выйшлі на пэўнае плато. Утварылася такое статус-кво, якое іграла на інтарэс і на карысць менавіта самого рэжыма. За гэты час, па 24 год, пад сярэдзіну 24 года, ўжо акрэсліліся такія даволі крызісныя з'явы ў дэмакратычным руху, у тым ліку таму, што не было прагрэса ў вызваленні людзей. І гэта стварыла вельмі шмат такіх падзяляльных ліній внутры самого руха, бо пачаліся сваркі наконт таго, ці дастаткова мы робім для того, каб вызваляць людзей, ці правільны баланс у знешняй палітыцы Святланы Ціхановскай, ці варта размаўляць толькі з міжнароднымі партнёрамі, ці не трэба больш увагі надаваць унутрыпалітычнай працы. Гэтае статус-кво пачало змяняцца менавіта ад ліпеня 24 года. Яно пачало змяняцца менавіта на карысць таго, што нейкія інтарэсы беларускага грамадства пачалі рэалізоўвацца. Я менавіта маю тут на ўвазе вызваленне людзей. Некаторыя практыкі, якія асабліва былі неправільнымі, да якіх можна было б крытычна ставіцца, як тыя самыя пакаяльныя відэа, яны сышлі. Я гэта толькі магу вітаць, што гэта больш няма. Я спадзяюся, што такіх відэо не будзе, хаця мы бачым, што ёсць запісы, напрыклад, некаторымі асобнымі, вельмі важнымі палітычнымі зняволенымі. То бок сітуацыя пачала мяняцца, і любая такая змена, яна на карысць беларускаму грамадству і на карысць беларускай дзяржаўнасці. Бо тое статус-кво, якое было, яно насамрэч вяло нас да прорвы. Тут у адным моманце я ўсё адно з вами не пагаджуся. Я лічу, што тыя ж самыя губазікаўцы, людзі абсалютна без нейкіх цярзанняў сумлення, спынілі свае запісы гэтых відэо не таму, што іх сумленне замучыла, а таму, што загад такі атрымалі, і ўсё, каб просто ўсё цішком адбывалася. Матахары піша: людзей вызваляе рэжым, але ўсё скончыцца тым, што вызваленыя сканчаецца тым, што вызваленыя вымушаныя з'язджаць з краіны. Ці гэта і ўсё рашэнне нашай справы? Хутка Беларусь будзе без беларусаў. Але можа быць працяг такой вось гэтай тэмы. Мы бачылі днямі, як Лукашенко сустракаўся з Рыжанковым, і яны абмяркоўвалі, якім там, умоўна кажучы, якімі метадамі можна наладзіць адносіны з захадам. Вот як вы ацэньваеце, якую стратэгію выбяруць, ці это былі проста словы на публіку, ці пачнецца нейкі працэс, і як захад адрэагуе?
Да, мы уже трошки размаўлялі про гэта сёння, але тое, што гэта было сказано публічна, я разглядаю это як станоўчы сігнал, то, што ёсць асэнсаванне таго, што гэтыя адносіны зараз знаходзяцца ў ненармальным стане, і гэта не адпавядае інтарэсам Беларусі. Цікава, што ў перадвыбарчай праграме Лукашэнкі, якая была апублікавана яшчэ ў студзені да дня галасавання, узгадваюцца 3 канкрэтныя задачы, і якія можна разглядаць як праблемы, якія патрабуюць вырашэння. Гэта захаванне дзяржаўнасці Беларусі, гэта пошук шляхоў для унутранай згоды у Беларусі, і трэцяе гэта нармалізацыя адносінаў з краінамі захада, таму што менавіта там знаходзяцца інтарэсы Беларусі. Я бачу вось гэтую дзейнасць і гэтую сустрэчу і гэтыя публічныя сігналы менавіта як працяг таго гэтай лініі на тое, каб знаходзіць нейкія магчымасці для нармалізацыі адносінаў, бо сапраўды Беларусь вельмі шмат страчвае ад вось гэтай напружанасці, ад гэтай канфрантацыі у двухбаковых адносінах. На сённяшні дзень я не бачу насамрэч, каб Рыжанкоў той самы ці Лукашенко яны сапраўды внеслі нейкія карэктывы нават у камунікацыйныя свае падыходы, бо тыя пасылы, якія мы бачым з Мінска, яны выглядаюць даволі варожа, даволі дзёрзка, часам не дыпламатычна. Мне здаецца, што ім трэба было пачынаць менавіта з таго, каб адкарэктаваць свае камунікацыі, бо наша прапанова нашай групы пра адказныя камунікацыі, яна тычыцца не толькі дэмакратычных сіл, не толькі заходніх партнёраў, а яна павінна таксама тычыцца і Мінска, каб збавіць вось гэты градус у рыторыцы, які насамрэч можа адштурхваць, а не прыцягваць і не ствараць нейкія больш-менш прымальныя ўмовы для вядзення перамоў. Тыя праблемы, з якімі сёння жыве Беларусь, яны і для заходніх партнёраў з'яўляюцца крытычнымі для таго, каб пераходзіць да пытання нармалізацыі адносінаў. Зноў жа, гэта палітычныя зняволеныя, гэта працяг рэпрэсіі, гэта немагчымасць працаваць незалежным медыа, гэта адсутнасць умоваў для дзейнасці грамадзянскай супольнасці, гэта і тыя самыя рэпрэсіі, накіраваныя на людзей па-за межамі краіны. Мы ўжо это таксама абмяркоўвалі. Гэта становіцца праблемай для нашых заходніх партнёраў. То бок ім прыходзіцца сутыкацца з праблемай таго, што у людзей няма дакументаў, ім трэба для гэтага прымаць нейкія заканадаўчыя акты, што з'яўляецца само па сабе такім складаным дзеяннем распрацаваць, правесці нейкі закон для адносна невялікай групы людзей, якія прыехалі з Беларусі, якім трэба дапамагаць у вырашэнні гэтага пытання. Аптымальным варыянтам для іх было б такое, што просто Беларусь адмяняе усе гэтыя абмежаванні, людзі атрымліваюць сабе пашпарты, атрымліваюць консульскія паперы там, дзе трэба, і не маюць ніякіх праблем з тым, каб кіраваць сваю ўласнасцю ў самой Беларусі. Гэта таксама адзін з тых момантаў, які можа быць карысным для абмеркавання двухбакова. Тое, што Лукашенко на сённяшні дзень працягвае заставацца саюзнікам Пуціна ў вайне супраць Украіны і шмат якімі шляхамі дапамагае у гэтым супрацьстаянні, гэта таксама стварае і дадатковую пагрозу і новыя рызыкі для краін суседзяў. Тое, што Лукашенко фактычна саступае суверэнітэт нашай краіны, ваенны суверэнітэт, у тым ліку становіцца ваенным пратэктаратам Расіі, дазваляючы Расіі размяшчаць ваенныя базы на нашай тэрыторыі ці карыстацца ядзернай зброяй з нашай тэрыторыі. Гэта все тыя самыя пытанні, якія абавязкова будуць стаяць на парадку дня. І таму каб некую станоўчую дынаміку ствараць у гэтым сваім пасыле, што нам трэба нармалізаваць адносіны, Мінску трэба дзейнічаць значна хутчэй і больш рашуча, і здымаць гэтыя праблемы там, дзе яны абсолютна не патрэбныя і нічого не даюць ні беларускаму грамадству, ні беларускай дзяржаве. Гэта акно магчымасцяў, якое на сённяшні дзень мы бачым, што яно такое больш-менш пакідае месца і прастору для Беларусі гучаць, дзейнічаць, адстайваць свае інтарэсы, яно не бясконцае, яно можа закрыцца, і тады ўсе гэтыя дзеянні будуць проста вельмі састарэлымі і запазнелымі.
Ну вы зараз разважаеце з таких рацыянальнай і дзесьці прагматычнага пункту гледжання, ну і в прынцыпе как бы такого свядомага пункту гледжання, а такое адчуванне і з такой пазіцыі можа падыходзіць да яго нават Рыжынкоў, там разумеючы палітычную сітуацыю геапалітычную. Але мне вельмі вялікі сумнеў, што вось у Лукашэнкі з яго этой помслівасцю спрацоўваюць гэтыя аргументы, якому самае галоўнае даказаць, што ён усіх дастане, усіх пакарае, усім адпомсціць, і плюваць ён хацеў там на ўсе астатнія гэтыя геапалітычныя рызыкі. Але пра геапалітычныя рызыкі, як вы лічыце, вось мы з вами уже абмяркоўвалі гэтую тэму, перамовы магчымыя мірныя паміж ЗША, Украінай, Расіяй, і нават тэму магчымасці правядзення гэтых перамоваў у Беларусі, у Мінску, то не ў Мінску, але на тэрыторыі Беларусі. На сёння вось два моманты: змянілася неяк вось гэтыя раскладкі і шансы правядзення менавіта ў Беларусі таких нейкай часткі перамоваў ці увогуле перамоваў, і роля, якая будзе адыгрываць падчас гэтых перамоваў беларускі бок. Ну, найперш я б сказаў, што верагоднасць таго, што гэтыя перамовы маглі б адбыцца ў Беларусі, у пэўны час вырасла даволі моцна. Это тады, калі Лукашенко пра гэта заявіў у інтэрв'ю Марыо Наўфалу, і Масква падтрымала на гэтую ідэю, ведаючы, што Пуцін размаўляе з Трампам, можна было б чакаць, што гэтую тэму ён мог бы прасунуць туды. І гэта магло б стварыць для Беларусі унікальныя магчымасці таго, каб калі вы хацелі прыняць гэтыя перамовы, гэта адказна і гэта прэстыжна, вам трэба зрабіць адпаведна крокі для того, каб зняць пэўныя праблемы ў Беларусі. Зноў жа мы вяртаемся да пытання палітычных зняволеных, рэпрэсій. Мы кажам тут таксама пра тое, што каб прыняць такія перамовы, краіна павінна быць хоць нейкім чынам выглядаць нейтральна датычна канфлікта, які вырашаецца на такіх перамовах. І, канешне, калі б такія перамовы адбываліся ў самой Беларусі, то ствараліся б унікальныя магчымасці для таго, каб адстаиваць нацыянальныя інтарэсы Беларусі, каб Беларусь не стала разменнай манетай у гэтых перамовах, каб яна не была зафіксаваная за Расіяй. І мне здаецца, што якраз вось гэтае акно магчымасцяў яно з'явілася і даволі хутка схлопнулася, што яно на сённяшні дзень з'яўляецца закрытым, бо калі Лукашенко паехаў в Москву, яго было вельмі шмат публічнага часу разам з Пуцінам, фактычна яны нічога не сказалі пра тое, дзе маглі б адбыцца перамовы. Пуцін ніякім чынам не падтрымаў гэта. То бок найхутчэй за закрытымі дзвярамі яны сказалі: давай мы туды не пойдзем, таму што гэта на сённяшні дзень не мэтазгодна. Як бы мы нацыянальныя інтарэсы Беларусі і самыя можам адстаяць без твайго ўдзелу. Вы памятаеце, было гэта цікавае пытанне ад беларускай журналісткі, якое ўсіх паставіла ў складанае. Прынамсі, Пуцін не зразумеў, пра якія інтарэсы нацыянальнай Беларусі можна ўвогуле казаць. Што, у яе ёсць нейкія інтарэсы нацыянальныя? І ніхто не змог патлумачыць, чым заключаюцца гэтыя нацыянальныя інтарэсы. І Пуцін быў, мне здаецца, шчыра здзіўлены і нават дзесьці раздражнёны. Там, чаму яго пытаюцца пра такія рэчы, якія не існуюць, як то нацыянальныя інтарэсы Беларусі. А тое, што пасля гэта адбыўся літаральна пазаўчора званок Пуціна і Трампа, дзе яны дамовіліся працягнуць кансультацыі, перамовы па вайне супраць Украіны, яны дамовіліся працягваць іх на Бліжнім Усходзе. І гэта фактычна можа азначаць, што тэма з правядзеннем перамоў у самім Менску на сённяшні дзень закрытая. Ну так, і я хацеў бы коротко, можа быць, яшчэ вярнуцца да вашых тэзісаў пра тое, што варта было б змяніць дэмакратычным сілам. Вот ваши словы пра вяртанне дыпламатаў у Беларусь. Слухайте, с аднаго боку, калі вернецца, умоўна кажучы, там пасол, амбасадар у краіну, але не будуць дазвола і не будзе пашыраны штат супрацоўнікаў, як консульскіх супрацоўнікаў, так і ўсіх астатніх. Як это зменіць сітуацыю, скажем, з той же самай мабільнасцю беларусаў? Тыя ж самыя будуць аргументы у амбасады, у кансулята, што у нас няма людзей.
каб апрацоўваць ваши заявки. Як было, так і будзе. А тое, что рэжым дазволіць, скажу, я ж амбасадару там верну, вот все нормально працуйце. З другого боку, мы ведаем, что амбасадары збіралі інфармацыю з розных крыніцаў, як умоўна кажучы, з дзяржаўнага тэлебачання, так і з незалежных СМІ, так і падчас сустрэчаў з праваабаронцамі, з апазіцыяй і гэтак далей. Зараз у каго яны будуць? Толькі глеючы азаронка будуць збіраць інфармацыю? Ці слухаючы от прадстаўніка, умоўна кажучы, у ААН в Беларусі? Ну, конечно, найперш трэба казаць, што проста вяртанне аднаго амбасадара ў Беларусь не вырашае праблемы і не стварае некай магчымасцяў для актыўнай дыпламатычнай дзейнасці у Беларусі. Таму это ўжо пытанне да дзяржаў, як яны будуць дамаўляцца, ці будуць яны дамаўляцца ўвогуле пра такое, каб пашыраць свой пасольскі склад, каб там было больш дыпламатаў, каб там былі консулы, якія будуць апрацоўваць большую колькасць заявак. Але ўсё ж такі я тут не пагаджуся з тым, што там адсутнасць незалежных медыа ці немагчымасць размаўляць там з праваабаронцамі ў Беларусі, што на сённяшні дзень немагчыма, канешне, то гэта забірае нейкім чынам магчымасці лепш разумець сітуацыю ў Беларусі. Ўсё ж такі само знаходжанне ў краіне, знаходжанне ў гэтым соцыуме, размовы з рознымі людзьмі, з рознымі прадстаўнікамі розных груп грамадства, яно дазваляе атрымліваць інфармацыю пра падзеі з першых рук. То бок гэта першая крыніцы. На сённяшні дзень эта інфармацыя праходзіць вельмі шмат фільтраў. Першым яна з Беларусі прыходзіць там да сталіц, там будь то Парыж, там Берлін ці Вашынгтон. І гэтыя скажэнні яны ідуць не на карысць. Ці яны праходзяць праз нейкія рукі, там некія палітызаваныя актары могуць сваім нейкім чынам прадстаўляць інфармацыю пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Хтосьці гаворыць пра тое, што рэпрэсіі апанавалі ўсё, а хтосьці гаворыць пра тое, што не, наадварот, ёсць станоўчыя крокі і найперш трэба гэта ўлічваць. Знаходжанне ў Беларусі заўсёды будзе аптымальным варыянтам для вядзення дыпламатычнай дзейнасці, бо ты атрымліваеш інфармацыю з першай крыніцы, яна не скажоная. Тут ужо, зноў жа, пытанне да самих сталіц дыпламатычных служб іншых краін, якім чынам яны будуць дамаўляцца. Ці будуць увогуле яны дамаўляцца на сённяшні дзень з Лукашенко? На сённяшні дзень я лічу, што у іх дастатковых падставаў для гэта можа і не быць, бо існуе вось гэтая палітыка дыпламатычнай палітычнай ізаляцыі для Беларусі, якую па-ранейшаму падтрымліваюць палітычныя структуры, Святлана Ціхановская. Я лічу, што гэта пачынае шкодзіць нацыянальным інтарэсам Беларусі менавіта з пункту гледжання незалежнасці, суверэнітэта, дзяржаўнасці нашай краіны. Калі у Беларусі будуць прысутнічаць і актыўна дзейнічаць прадстаўнікі краін, якія разглядаюць Беларусь як незалежную суверэнную дзяржаву, то гэта адпаведным чынам будзе адбівацца і на нашых інтарэсах. Ну, удакладнім вось гэтыя ўсе нюансы, бачанні гэтай сітуацыі і выйсці з яе мы заўтра. У нас у эфіры будзе першы дарадца Святлана Ціхановская і Франак Вячорка. Перададзім яму усе гэтыя пытанні і ну, скажем, прэтэнзіі, можа быць, ці пажаданні, назовем гэта так. На жаль, на сёння мы мусім развітацца. Я нагадаю, што з намі у эфіры быў кіраўнік агентства пакуль яшчэ трансатлантычнага супрацоўніцтва Валерый Кавалеўскі. Гэта працаваў для вас у эфіры Зміцер Лукашук. І дзякую ўсім за ўвагу. Гэта быў наш рэгулярны эфір. Раз на 2 тыдні мы сустракаемся, таму не забывайцеся подписываться на YouTube канал Еўрарада, ставіць свае падабайкі, націскайце на званочак, каб не пропусціць нашыя стрымы. Ну і калі для вас гэта бяспечна, расшэрвайце нашыя размовы, дзяліцеся сваім меркаваннем. Ну і не забывайце пра сацыяльныя сеткі агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Подписывайцеся на іх таксама. Хоць нікога з агентства сёння у нас у каментатарскай сёння не было, што я адзначыў, хоць і прамаўчаў, але, как кажуць, запомніў. Так што дзякуй вялікі яшчэ раз. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жывем.